фізіялье вучэнне пантонна-масставога батальона 118 інжынернай брыгадай і іх расійскіх калег пачнуцца вёссы барока магілёўскага района 13 чэрвеня. Асаістсты состав і тэхніка 330 асобнага інжынерна-саапёрнага батальёна 1шай танкавай армі заходнія акругі ўзброеных сіл Ройскай федацыі цягніком даставілі у могілёў раздзяленні расійскіх ваенных інжынераў сустрэлю ўрачыста з ваенным аркестрам і хлебам соллю, апотам адразу ж пастроенні і планаванне дзейнасці на бліжэйшыя дні. Па умовах вучэнняў за тры дні вайскоўцам прадстаіць наладзіць пераправу праз водную перашкоду і ўтрымаць яе. Як паведамілі арганізатары самі вучэння носяць выключна абарончы характар, накіраваны па ўмацаванні рэгіянальнай небяспекі і саюзніцкіх абязальніцтваў. Дарэчы, мясцовыя спецыялісты ўпэўнены, што з улікам вопыту расійскіх калег усе задачы будуць паспяхова выкананы.